Прывітанне, гэта палявы выпуск падкаста зроблена ў Польшчы. Мы зараз у экспрэс-фармаце абмяркуем пятнічныя дэбаты, якія склікаў Рафал Часкоўскі, на які прыехала больш кандыдатаў, чым ён планаваў. Вось, гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Абмяркоўваем дэбаты. Адбыліся дэбаты. Планавалася, што гэта будуць дэбаты Караля Наўроцкага і Слаўміра Мэнцэна, Рафала Часкоўскага, конечно ж. У Конскіх. Легендарнае месца. Падавалася, што вось там Рафал зараз усіх пераможа. Але пачаўся нейкі вэрхал. Кірыл, распавядзі, што там было. Ну, насамрэч, ты маеш рацыю. Горад Конскі — гэта ўжо сапраўды культавае месца ў польскай палітыцы. Гжегаш Схітына некалі сказаў: «Выборы выгрывача в Конскіх». То бок гэта месца, якое проста намашчана нейкай магічнай сілай для польскіх палітыкаў. Ну, слухай, давай сразу про факапы. Па-першае, дэбаты былі не адны, іх было двое. Гэта першы факап. Па-другое, склад удзельнікаў. Спачатку павінны былі двое дэбатаваць, Рафал і Караль Наўроцкі. Потым дэбатавала ў першых дэбатах сколько там, 6 чалавек, падаецца? У першых дэбатах было 6 ці 7 чалавек. У другіх 8 аж. Так, у другіх 8. Ну і гэта ўсё вельмі расцягнулася па часе. Першыя пачаліся яшчэ 18:50. Павінны былі таксама, мне падаецца, 1,5 гадзіны. Так. Мне падаецца, што они цягнуліся 2. І Амаль другія... Амаль што 3. І другі дэбат таксама амаль што 3 гадзіны. Хто гэта глядзеў увогуле? Всё надо заново снимать. Нам нужно сделать более устойчивым. Из хорошего все цело. Полевые условия, что сделаешь? Да. Упала камера. Карацей, гэта быў правал 6 гадзін. Хто гэта ўвогуле глядзеў? Навошта? Вось твоё меркаванне. Ці глядзелі гэта сапраўды выбаршчыкі? Ці толькі вось нейкія там заклятыя вось староннікі, што адной, што другой партыі, а іншыя проста скіпанулі, бо яшчэ і пятніца вечар? Ну, па-першае, трэба падкрэсліць, што такіх сапраўдных дэбатаў, якія адбыліся ўчора, у польскай палітыцы не было даволі доўга. Ну, гадоў, можна сказаць, 10. Вось. І гэта было сапраўды вялікае відовішча і вялікае здарэнне для ўсіх, хто цікавіцца палітыкай. Канешне, тым людзям, для тых людзей, якія штодзённа сочаць за палітыкай і цікавяцца ёй, гэта быў сапраўдны падарунак. Ось, але для такога, скажем так, сярэднестатыстычнага жыхара Польшчы гэта цяжкі і складаны вычын, каб паглядзець проста ад пачатку до канца. Слухай, окей, давай адразу пачнем раздаваць нагароды. Мне падаецца, што правал дэбатаў, маё асабістае меркаванне, можна аддаць Рафалу Часкоўскаму праз сам факт гэтых дэбатаў, што ён паклікаў толькі Караля Наўроцкага. Я быццам бы разумею інтэнцыю. Ён сам пра гэта казаў, мяне ўсе клічуць на дэбаты, one-to-one. Вось я адказаў, а вось мне падаецца, што і не трэба было. Што ты пра гэтага ты думаеш? Насамрэч, ты маеш рацыю. Увогуле, незразумелае рашэнне штабу Рафала Часкоўскага. Я думаю, што там нехта дакладна атрымае вельмі моцна па шапцы. Ось, у яго ёсць вельмі блізкая супрацоўніца, яе прозвішча Папроцка. Ось, яна працуе з ім у сталічнай ратушы. Кіраўніца штабу яго. Кіраўніца штаба, так. І усе каментатары прабуюць згадаць, ці гэта яна выскачыла, скажем так, вось такой ідэі. Насамрэч, чаму ідэя ўвогуле незразумелая? Бо Рафал Часкоўскі, ён лідар усіх апытанняў, усіх даследаванняў. Так? Пры гэтым ён лідар з вялікім адрывам. Ось, розніца паміж ім і, напрыклад, Каралем Наўроцкім у большасці апытанняў складае каля 10%. То бок ягонай задачай перад першым турам было ўвесь час проста утрымліваць вось гэты ўзровень. Ну вось мы абмяркоўвалі дагэтуль яшчэ, што па суці галоўная задача лідара не памыліцца і не страціць. Так, і гэта аказваецца нейкай неверагодна складанай задачай. Так, насамрэч, вось тут ты маеш рацыю. Калі ты ўвесь час лідар, калі вось ты ўвесь час у гэтай жоўтай цішотцы, так, ты наперадзе, то вельмі складана утрымліваць абсалютна роўны ўзровень, абсалютна роўны і стабільны ўзровень сваёй кампаніі. Вось
тое, што адбылося учора, гэта дакладна момант, калі упершыню падчас гэтай кампаніі Рафал Часкоўскі вельмі моцна спаткнуўся. Але падкрэслю, гэта яшчэ не тая цяжарная манашка на пешаходным пераходзе, але Рафал Часкоўскі учора выйшаў на гэты пешаходны пераход. Вось калі б ён яшчэ падчас дэбатаў дазволіў сабе нейкі такі выразны ляпсус, напрыклад, то гэта была б ужо вялікая праблема. Але нават тое, што адбылося, ужо стварае пэўныя праблемы, скажем так, у ягонай кампаніі. Окей, давай тады яшчэ крыху пра Рафала, бо каб скончыць яго тэму і больш да яго не вяртацца, бо мы неяк папіналі яго, падаецца. Я яшчэ перад відэа апублікую TikTok, дзе падаецца, што я ўвогуле там не люблю яго, мне падабаецца Рафал, але вось не падаецца, што дэбаты праваленыя. Чаму ён так дрэнна выглядаў? Маё адчуванне, што ён выглядае як чалавек, якому даўно трэба ў отпуск проста паляжаць на канапе. Бо ён ужо з першых пытанняў адказваў так, быццам бы ён бачыў гэтыя дэбаты проста недзе там невядома дзе, і ён тут увогуле не хоча знаходзіцца. Тваё адчуванне, што гэта было? Вось чаму так? Ну, відавочна, што план Часкоўскага быў такі. І ўвогуле я проста стаўлю на тое, што ўсе закладалі, што дэбатаў не будзе. У сэнсе дэбатаў, калі Часкоўскі з Наўроцкім сутыкнуцца тварам у твар. Усе думалі, што яны вось так правядуць нейкае шоу, будзе нейкая спрэчка ў медыасферы, так? Вось, але да саміх дэбатаў проста не дойдзе. Ну і гэта правал. Да дэбатаў дайшло, больш за тое, да дэбатаў даехалі іншыя кандыдаты. Гэта не ведаю, што мне нагадвала, але вось Шыман Галоўні піша: «Я еду». Магдалена Беет адказвае: «Шыман, я за табой». Пішуць астатнія, што Кшыштаф Станоўскі зразумела, што паехаў. Я ўвогуле так разумею, што іх там нейкі рэкорд здарыўся на канале Zero з іх онлайнам, бо яны адзіныя, мне падаецца, можа не транслявалі вось усё прям, нейкі там бэкстэйдж быў з таго, як ён рыхтуецца. Ну, дзіўна. Вось, а другое пытанне. Мне, як такому крыху чалавеку збоку, не вельмі спадабалася, што Часкоўскі шмат распавядаў пра ПіС і распавядаў, якія яны дрэнныя, а не казаў, што ён зробіць як прэзідэнт краіны. Насамрэч, усё выглядала так. Штаб Рафала Часкоўскага лічыў, што дэбатаў не будзе. Вось, што Рафал Часкоўскі будзе адказваць на нейкія пытанні ў сваёй студыі, а Караль Наўроцкі будзе адказваць на пытанні журналістаў на рыначнай плошчы ў горадзе Коньскі. Але нешта пайшло не так. І гэтае нешта, гэта перадусім Шыман Галоўня. Вось, бо ён абурыўся, і абурыўся насамрэч вельмі слушна, бо прабачце, але да першага тура выбараў засталося яшчэ 5 тыдняў. Зарэестраваных 12 кандыдатаў, яшчэ 3 кандыдаты чакаюць на рэгістрацыю. То бок, прабачце, але дзе дэмакратыя? Тым больш, што гэтыя дэбаты павінны былі адбыцца ў публічным тэлебачанні, ТФУП. Так, то бок, прабачце, павінны быць усе. І таму абурэнне Шымана Галоўні было абсалютна слушным. У выніку, насамрэч, сітуацыя ў нейкі момант проста выйшла з-пад кантролю. Вось, і я нават у Твітары там шмат пісаў у пятніцу, што гэта проста нагадвае ўжо сапраўдны цырк Шапіто. Вось, крынж. Навалілі крынжу. Вось, насамрэч, амаль што ўсе. Вось, і ў выніку штаб Рафала Часкоўскага даў заднюю, і даслоўна 1,5 гадзіны перад пачаткам дэбатаў ён апублікаваў відэа, дзе запрасіў усіх ахвочых кандыдатаў, каб яны прыехалі ў Коньскі. Канечне, там адзін з першых прыехаў Шыман Галоўня. А што тычыцца пытанняў? Так, я таксама заўважыў, звяртаў увагу, што Рафал Часкоўскі, па-першае, ён проста ўвесь час казаў пра права і справядлівасць. Чаму так? Бо яны рыхтаваліся да гэтага. Ось, я чытаў ад людзей, якія супрацоўнічаюць са штабамі, ось, што для Рафала Часкоўскага правялі трэнінг. Яму зрабілі сцэну,
паставілі вось гэтыя трыбуны. Нехта граў ролю Караля Наўроцкага, і Рафал Часкоўскі трэніраваўся, як з ім Окей, размаўляць. он рыхтаваўся да 1 на 1. Ён рыхтаваўся да 1 на 1. Дарэчы, Караль Наўроцкі таксама атакаваў амаль што толькі Рафала Часкоўскага. Яны таксама рыхтаваліся вось прыкладна да такога сцэнара. Але вось менавіта гэтыя меншыя кандыдаты, яны проста выбілі і зруйнавалі гэты план, і гэтыя дэбаты з такіх больш запланаваных перараслі ў дэбаты стыхійныя. І ў гэтым проста абсалютны плюс гэтых дэбатаў, бо яны перараслі ў спантанныя. То бок перамаглі ў гэтых дэбатах спантаннасць і дэмакратыя. Окей, пра правал зразумела. Давай зараз перайдзем да чэмпіёна гэтых дэбатаў. Маё меркаванне, чалавек, які выйграў з іх 100%, паглядзім на рэйтынг, зразумела, але гэта Шымон Галоўня. Так, і ты тут абсалютна маеш рацыю. Я таксама пісаў у твітары свае ацэнкі, і па Шымону Галоўні было бачна, па-першае, што ён абсалютна добра падрыхтаваны у сэнсе тэхнічным. Так, то бок візуальна ён выглядаў як чалавек, які нібыта ўжо займае пасаду прэзідэнта 10 гадоў. Сапраўды. Ён адпавядаў на ўсе пытанні вельмі мілітарычна. Так, ён ведаў лічбы, ён вельмі мала ліў так званай вады. Вось у адрозненні, дарэчы, ад Часкоўскага і Наўроцкага, ну і іншых кандыдатаў, дарэчы. Вось ён выглядаў вельмі упэўнена. Канешне, варта памятаць, што ён чалавек з проста аграменным досведам тэлевядучага. Так, то бок ён, па-першае, ён умее паводзіць сябе перад камерай. Вось, таксама ён публіцыст. Так, то бок ён напісаў 11-12 кніжак. То бок ён умее размаўляць, ён умее збудаваць вось гэтыя доўгія сказы, напоўненыя нейкім сэнсам. Вось, таму ён выглядаў так добра. А я шмат разоў падкрэсліваў у нашым падкасце, што выбары гэта як Тіндер. Вось, і вось гэтае візуальнае ўражанне, яно вельмі важнае. І не толькі на людзей, якія цікавяцца палітыкай час ад часу, але і для людзей, якія сядзяць у гэтай тэматыцы штодзённа. Слухай, ну яшчэ б я б хацеў аддаць яму рэспект, па-першае, за тое, што ён паўдзельнічаў адразу ў 2 дэбатах. Ну, не ён адзін, але мне падаецца, што першыя дэбаты, которые праводзіла ТФ Рэпубліка і в Польсе 24, там была зразумела аўдыторыя, яна была больш правая, прыхільная Каралю Наўроцкаму, і зразумела, што яму там складана было. Ну і, дарэчы, не толькі яму. Нагадай, калі ласка, як палітычку завуць? Сенешын. Вось, яна таксама прыйшла, яна спазнілася яшчэ. Спадзілася на 20 хвілін, і ўсе польскія каментатары назвалі гэта «вэйшчэ смока», то бок уваход дракона. Ёсць такі проста польскі выраз. Вось, і яна, мне падаецца, увогуле гераіня гэтых дэбатаў, такая аддзельная намінацыя, бо яна вельмі добра была. Па-першае, не ведаю, яна, мне падаецца, дакладна разумее, што яна не в топчыку. Яна дакладна разумее, што першыя дэбаты былі не з яе аўдыторыі, бо яна все знае, што яна левых поглядаў, яна іх адстойвае. І калі яна амаль адзіная, хто кажа, што карацей, не памятаю, што там было ўвогуле, там было нешта вось такое. Зразумела, што толькі яна адна будзе пра такое казаць. Магчыма, пра мігрантаў, што нам патрэбныя мігранты і гэтак далей. Яна выглядала, карацей, вельмі файна, яе фінальная прамова ўвогуле мяне расчуліла. Але вяртаемся да Шымона Галоўні. Мне падаецца, ён герой гэтых дэбатаў, вельмі добра падрыхтаваны, вельмі добрыя лічбы, факты, слушныя пытанні, дарэчы, і да Рафала Часкоўскага, да гэтага мы яшчэ перайдзем. Проста чэмпіён. Мне цікава, як гэта скажацца на чым? На сандажах, на пытаннях, але, вось, мне падаецца, што гэта вось рілі, як ты сказаў, прэзідэнцкія дэбаты для Шымона Галоўні. Вось калі браць толькі дэбаты, я б за яго галасаваў. Слухай, па шчырасці, вось калі паглядзець вось на гэтых 8 кандыдатаў, якія былі учора падчас дэбатаў, то Шымон Галоўня фактычна быў адзінай асобай, якая 100% показала прэзідэнцкі фармат. Да, 100%. Абсалютна 100%. Вось было бачна проста, што вось за такога прэзідэнта, у сэнсе, каб вы разумелі, я не абмяркоўваю ягоныя погляды, а тэхнічную візуальную частку, так, то вось за такога прэзідэнта сорамна не будзе. Да, дакладна. Абсалютна дакладна. Вось Рафал Часкоўскі, як ты ўжо падкрэсліў у пытанні пару хвілін таму, было бачна, што па-першае ён стомлены.
Ось. Ён стомлены гэтай доўгай кампаніяй, і яшчэ раней людзі, якія з ім даволі блізка супрацоўнічаюць, кажуць, што ён, ну, скажем так, не марафонец. Ось, што яму цяжка выцягнуць, ну, сапраўды, адну з найдаўжэйшых кампаній у гісторыі, бо яна ўжо цягнецца паўгады. Ну да, трэба падкрэсліць, што кампанія сапраўды цяжкая, і яму як лідару хутчэй за ўсё складаней за ўсё, бо ціск, усе на цябе нападаюць. І вось мне падаецца, да нападку мне такое маё адчуванне, што неспадзяванкай, ну, па-першае, усе гэтыя дэбаты гэта адна вялікая неспадзяванка, але тое, што кааліцыянты Шымон Галоўня, Магдалена Беет будуць наўпрост атакаваць Часкоўскага, ну, гэта нечакана было для мяне. Ведаеш, для мяне гэта было абсалютна чакана. Я абсалютна разумеў, што так будзе, бо і для Магдалены Беет, і тым больш для Шымона Галоўні вельмі важна падкрэсліць сваю незалежнасць ад грамадзянскай кааліцыі, адклеіцца крыху ад яе, ударыць там, дзе фактычна яны могуць сабе гэта дазволіць. І, дарэчы, і Магдалена Беет, і Шымон Галоўня зрабілі гэта вельмі добра. Вось, Шымон Галоўня падкрэсліў, напрыклад, неслушнасць таго, што Рафал Часкоўскі запрасіў толькі Навроцкага, і нават сказаў ім так, што Рафал, не выкруцішся з гэтага, вось, тут не вытлумачышся ніяк. Вось. Ну і, канешне, Магдалена Беет зрабіла проста хат-трік у сцэнцы з тым, як яна забрала у Рафала Часкоўскага сцяжок ЛГБТ, які яму ўручыў хвіліну перад гэтым Караль Навроцкі. Давай распавядзем сітуацыю цалкам. Мне падаецца, гэта ўвогуле нейкая намінацыя інтэртэймент дэбату. Што здарылася? Ідуць дэбаты ўжо на ТФУП, ТФУН Польсаце. Караль Навроцкі дастае два сцягі. Польскі ставіць сабе, вясёлкавы сцяг ставіць Рафалу Часкоўскому, тыпу з намёкам, што табе так, як-то звычайней, прызвычаюся ўжо да гэтага сцяга, табе правы ЛГБТ важней, чым правы простых іншых нейкіх палякаў. І што робіць Рафал Часкоўскі? Ён вельмі хутка здымае гэты сцяг пад трыбуну. І далей у ігру, мне падаецца, праз раунд пытанняў, напэўна, выходзіць проста геймченджер, не ведаю, баді бэг, проста каралева, царица, багіня моманту Магдалена Беет кажа... Яна проста вельмі добра вычула момант, так, да. Вельмі добра. Яна кажа, ты саромеешся сцяга, я не, аддавай мне, яна ставіць сабе гэта проста на трыбуну. Блин. Ну, насамрэч, па-першае, хачу падкрэсліць, што гэты крок з боку Караля Навроцкага гэта, ну, сапраўды татальны крінж. Але нічога новага ў гэтым няма, бо яны паўтарылі фактычна крок, які зрабіў Анджэй Дуда ў 2015 годзе падчас дэбаты з тагачасным прэзідэнтам Браніславам Камароўскім. Ён выцягнуў сцяжок, дзе было лога грамадзянскай платформы, і паставіў яго на трыбуну Браніславу Камароўскаму, падкрэсліваючы, што гэта не незалежны прэзідэнт, што ён вось такі слуга Дональда Туска. Ну, слухай, тады спрацавала быццам. Тады спрацавала ў гэты момант, ну, скажем так, не абавязкова. Гэта той, што зрабіў Караль Навроцкі, дакладна можа падзейнічаць толькі на ягоны так званы цвёрды бетонны электарат. Вось на выбаршчыкаў цэнтровых, ну, сапраўды не было, ну, бо гэта сапраўды крінж. Тым больш, што, прабачце, але вось менавіта гэтая тэматыка 5 гадоў таму, напрыклад, падчас выбараў, яна была на паверхні, яна была даволі гарачай. У дадзены момант гэта ўвогуле не з'яўляецца часткай павесткі. Да, і проста... Людзей цікавіць зусім іншае, сапраўды. І проста на што літаральна ты кажаш? Што ЛГБТ-людзі, гэта супольнасць, гэта не палякі? Вось, ну, які сэнс? Гэта звычайны... Проста папулізм. Звычайны прыём папулістычнай дэгуманізацыі нейкай групы людзей. Што пужаць одну частку насельніцтва нейкай іншай часткай насельніцтва. Што вось тыя вось злыя, яны прыйдуць і зробяць вам нейкую крыўду. Хаця гэтых злых, ну, сапраўды няма. Вось мы сядзім у цэнтры Варшавы, ну і прабачце, не бачым. Усё спакойна, ўсё нармальна. Таму, скажем так, ну, гэта дакладна бонусаў Каралю Навроцкаму не дадасць, але я б не сказаў, што яму гэта неяк пашкодзіць, бо у яго і так рэйтынгі, скажем так, даволі нізкія. Горш ужо не будзе. Ну, сапраўды,
на бетонны электарат Наўроцкага гэта ў дрэнны бок дакладна не падзейнічае. Вось мне падаецца, што гэта сітуацыя паміж Наўроцкім і Часкоўскім, на якой увогуле выйграе Магдалена Беет. Так, дакладна. Яна ў дадзены момант, яна, па-першае, паказала сабе, што яна прытрымліваецца сваіх ідэалаў. Так, раз ужо гэта добра робіць, бо яна, скажем так, перарвала дэбаты і выкарыстала свой час на адказ, каб вось тым больш, што яна была на другім канцы студыі, їй трэба было прайсці ўсю студыю, ось, і яна зрабіла, ну, для яе персанальна вельмі добры крок, і яе патэнцыйныя выбаршчыкі, якіх, ну, насамрэч не так шмат, але ўсё ж такі яны гэта дакладна ацэняць. Наступная номінацыя, яна будзе нечаканая для цябе, але яна называецца... Каб разумелі, у нас сёння ўсё спантанна абсалютна, так мы ўвогуле не рыхтаваліся да гэтай размовы. Серыяльны момант дэбатаў. Так, мой любімы серыял, які я усім вам раю тысячакроць. А мне падаецца, мы пра рознае размаўляем. Так? Ты ж, нагадай, ты ж не глядзеў «Чорнае зеркало»? А, не глядзеў. Я хацеў сказаць пра ранчо. Не, потым ты раскажаш. «Чорнае зеркало», Black Mirror, мне падаецца, што другі сезон. Там быў эпізод «The Walda Moment» или «The Moment of Walda», нешта такое. У чым сэнс? Выбары, мне падаецца, што ў Брытаніі ёсць две галоўныя партыі і ёсць антысістэмны кандыдат, мульцяшка. Тыпу нейкая каманда проста прыдумала, прабачце фанаты серыяла, калі я недакладна паведамляю, але для сэнса будзе зразумела. Скажаш, што гэта Станоўскі? Да, Валда — это Станоўскі. Вось проста адзін у адзін. Гэта чалавек, які проста вось да гары нагамі ўсё пераварочвае, проста крінжуе з усіх. Я б не сказаў, што ён пераварочвае. Не, глядзі. Іншыя кандыдаты... Ён вельмі выразна атакаваў толькі Рафала Часкоўскага і Сёмана Галоўню. Я, здаецца, нават не памятаю, каб ён задаў пытанне, напрыклад, Наўроцкаму. Здаецца, мне такога не было. Магчыма, але мне падаецца важнае, што ён паказвае ў гэтай кампаніі, ён пытаецца ператварыць усё ў цырк, у шоу, паказаць, што палітыка — гэта нешта смешнае, гэта нешта крінжовае. І ён вось на гэта іграе. Калі ён сказаў у першых дэбатах, што ён пастроіць 6 атамных станцый за 6 месяцаў. У другіх дэбатах ён сказаў, што атамная электрастанцыя ў кожнай гміне. Вось, ну то бок ён асэнсавана кажа лухту. Мне падаецца, што гэта проста Валда. Там у серыяле скончылася ўсё не вельмі добра, але вось мне падаецца, гэта такі персанаж. У серыяле, калі што, большасць прагаласавала за Валда. Зразумела, што ў польскай паліцыі так не адбудзецца, па меншай меры ў гэтых выбарах. Але, ну вось, да, гэта проста... Слухай, па шчырасці, ну, я не глядзеў «Чорнае люстэрка», таму мне цяжка параўноўваць, але па шчырасці я абсалютна падтрымліваю тое, што робіць Станоўскі. Бо, ну, сур'ёзна, у чацвер, пачынаючы з серады, так, калі вось з'явілася ідэя з дэбатамі. Відэа Рафала. Так, і да канца дня ў пятніцу мы проста бачылі фестываль глыбокага крынжу. Ось, гігатонны крынжу. І вось такі чалавек, як Станоўскі, які ўжо зарэгістраваны кандыдат у прэзідэнта, так, то бок паўнавартасна, ён вось мае магчымасць паказаць людзям, што, ну, глядзіся, ну, тут нешта нездаровае. І яно тут сапраўды шмат чагосьці нездаровага. Ось, таму вельмі добра, што ён робіць. Канечне, ён не атрымае нейкай вялікай падтрымкі, магчыма, там 1-2%, ён і не хоча таксама гэтай падтрымкі. Ось, але што цікава, ён мае абсалютнае права удзельнічаць ва ўсіх мерапрыемствах і дэбатах, якія будуць адбывацца. І у траўні, калі, здаецца мне, пачынаючы з 3 траўня пачнецца час, калі ТФУП будзе абавязкова трансляваць выбарчыя матэрыялы кандыдатаў, тэлевізійныя ролікі і гэтак далей. І Кшыштаф Станоўскі дакладна скарыстаецца. Слухай, канал Зера азалаціцца пасля гэтай кампаніі, я вам кажу. Я зараз праверу камеру на ўсялякі выпадак. Абмеркавалі, што Станоўскі робіць з выбараў крінж, але ведаеш, што я хацеў сказаць яшчэ? Мне падаецца, што Станоўскі — гэта адзіны чалавек у гэтай кампаніі, хто ўжо выканаў усе свае задачы. Ён хацеў папасць на дэбаты, ён хацеў зрабіць гэтага шоу, ён добра гэта робіць. Слухай, увогуле нават ходзяць чуткі, што ён можа зняцца з выбараў. Вось, што калі скончыцца ўжо гэты перыяд агітацыі, ўжо перад самімі выбарамі, ён скажа, што навошта мне гэта, там, давайце. Так а сапраўды навошта? Ну, сапраўды навошта. Ось, ягонай мэтай было проста стацца кандыдатам
і патрапіць вось у гэтую, скажем так, элітарную групоўку, Мгм. так, якая будзе У дэбатаваць тэлевізар. тэлебачанню. Так, дакладна. І ён гэта зрабіў, і вялікія брава для яго. Слухай, давай яшчэ, мне падаецца, што мы ўжо закругляемся, напрыканцы нейкія такія невялічкія моманты, магчыма, якія цябе ўразілі ці запомніліся проста, і магу я пачаць. У меня ёсць некалькі такіх штук. Першае гэта Марцін, як яго ўвогуле? Мача і мачак. Маці і мацік. Спачатку мне падалося, што это проста нейкі хіппі. Калі ён пачаў казаць, што трэба разброіць краіну, усіх любіць, са ўсімі сябраваць, потым стала зразумела, што гэта ўвогуле нейкі чувак, які быццам бы паўтарае проста расійскую прапаганду. Дакладна. І крінж. Увогуле незразумела, навошта ён там быў, ён проста марнаваў час. Мы б там на паўгадзіны, мне падаецца, хутчэй бы справіліся. Ну, ведаеш, перадусім, першае пытанне. Увогуле, як ён здолеў сабраць 100 000 подпісаў, і гэтае пытанне задаюць сапраўды проста ўсе палітычныя каментатары навокал. Ну, увогуле, скажем так, сістэма збору подпісаў у Польшчы, яна вельмі архаічная, і патэнцыйна дазваляе рабіць нейкія махлярствы пры гэтым, так? Вось, канечне, ну, доказаў ніякіх няма, але абвінавачванне ў тым, што ён нібыта нават проста купіў сабе гэтыя подпісы, я чуў нават з вуснаў былога прэзідэнта Камароўскага, які даваў інтэрв'ю пазаўчора, здаецца, у адным з тэлеканалаў. Але чаму ён там? Ну, вядома, ён будзе трансляваць тую самую усходнюю прапаганду, цяпер ужо легальна, скажем так, падчас дэбатаў, ці, магчыма, нават будзе мець нейкія свае перадвыбарчыя ролікі, якія ТФУП, на жаль, будзе змушана проста публікаваць. Але насамрэч ён выглядаў учора, ну, ці пазаўчора, калі вы будзеце глядзець, як чалавек, які абсалютна не прыгатаваны, ну, і нават, як я пісаў у твітары, як студэнт, які прыйшоў на вусны экзамен пасля ўсяночнай п'янкі. То бок увогуле ведаў 0, ніякага досведу ў тым, каб хаця б нешта казаць, больш-менш так зразумела. Так, ну і погляды, скажем так, ну, даволі. Окей, другі момант. Увогуле, базава, мне спадабалася, як выглядала Магдалена Беяч, што яна казала, як яна трымалася, ну і вось гэты чэмпіёнскі момант з сцягам. Але там быў на пачатку момант, калі яна нешта казала пра сябе, і там была фраза нешта кшталту, калі я, ці як прэзідэнтка я, і мне падалося, яна запнулася ў гэты момант, што яна сама з таго, што яна прэзідэнтка, крыху так зразумела, што кажа нешта быццам бы нерэальнае. Вось, і ўвогуле было такое адчуванне, што яна не вельмі верыць у тое, што яна можа стацца прэзідэнткай. Ну, канечне, не верыць. Яна, я думаю, рэалістка, і яна бачыла даследаванне. І вось ведаеш што? Гэта яе адрознівае ад Адріана Зандберга. Я глядзеў яго вялікі падкаст, магчыма, дадзім ссылачку нават, бо там вельмі слушны польскі падкаст клёвы. Ну, ён кажа так, быццам бы нічога яшчэ не зразумела. Нават быццам бы ён казаў так, што нават не зразумела, ці будзе Часкоўскі ў другім туры, і быццам бы Адріан Зандберг забрастра можа яшчэ трапіць у другі тур. Прабачце. Ну, мы бачым пытанне, такога не адбудзецца. Ну, слухай, І Магдалена Беяч вось у гэтым сэнсе для мяне было такой нейкай іскренняй, як гэта будзе па-беларуску. Сапраўднай. Ну, сапраўднай, так, вось. Яна, вось якая яна ёсць, і яна добра трымаецца, ну, але не веру, што стане кандыдаткай, але, ну, блін, як і любы, мне падаецца, адэкватны чалавек на яе месцы, яна так думае. Ну, слухай, па-першае, ізноўку падкрэслю для нашых дарагіх гледачоў, што я не ацэньваю погляды. Мы ацэньваем толькі тэхнічную, візуальную частку, як кандыдат выглядае і трымаецца. Магдалена Беяч казала і прадстаўляла свае погляды добра, ось рытарычна, па зместу, у рамах сваіх поглядаў, у рамах сваёй праграмы. Але гэта ўсё ж такі не прэзідэнцкі фармат. Яна не асабліва радзіла сабе вось тым, каб трымацца, каб прэзідэнт. Калі я слухаў, я не слухаў, у мяне не было ўражання, што, ну, я слухаю прэзідэнтку. Так, у яе крыху дрыжаў голас, вось момантамі было чуць. Яна вельмі часта спатыкалася. Дарэчы, Рафал Часкоўскі таксама вельмі шмат спатыкаўся, і з голасам таксама меў пэўныя праблемы. Вось. А што тычыцца Зандберга? Некалі ў адным з нашых выпускаў... Падкрэслім, давай, магчыма, што ён не ўдзельнічаў, як і Славамір Мэнсон, і пару яшчэ іншых кандыдатаў. І Славамір Мэнсон не прыехалі ўчора ні на першыя дэбаты, ні на другія.
Адріан Занберг, пра якога мы размаўлялі пару разоў у нашым падкасці, і я казаў, што пра яго ўсе кажуць, што ён неверагодна лінівы чалавек. І гэта праўда, ён сапраўды такі. Вось, але ён вельмі таленавіты аратар. Ён патрафіць проста вось з месца, зрабіць прамову на гадзінку увогуле без паперкі, і гэту гадзінку ты будзеш увесь час слухаць яго з зацікаўленасцю. І сапраўды, я памятаю, калі ён першы раз з'явіўся вось так у медыапрасторы. Гэта былі дэбаты ў 15-м годзе. І тады ён проста быў зоркай дэбатаў. Я проста памятаю, што наступны дзень пасля дэбатаў усе ў інтэрнэце пісалі, а хто гэта ўвогуле такі, бо проста вау, сапраўды вау. Ён быў проста як подых такога свежага паветра. Так? І калі яго паслухаеце, апошнім часам, вядома, ёсць шмат розных прэс-канферэнцый, ці там таксама нейкіх там інтэрв'ю, вось, то вы, па-першае, пабачыце, што ён вельмі глыбока і пераканаўча тлумачыць кожны свой погляд, і можа кожны свой погляд абараніць, нават калі вы з ім не будзеце пагаджацца. Хочацца напаследак яшчэ зрабіць рэспект дня. Мне, прабачце, я забываю заўсёды, як вас завуць. Йоанна Сенышин. Як яшчэ раз? Йоанна Сенышин. Йоанна Сенышин топова просто выступіла, мне падаецца, было добра. Можна сёння не пагаджацца ў поглядах, але яна казала вельмі складна. Вось, канешне, бачна ўзрост і тое, што ёй увесь час не хапала часу. Яна не магла змясціцца ў гэтых рамках, там была заўсёды 1 хвіліна, так? Вось, у нейкі момант яна нават адплыла, мне здаецца, і яе час пачаўся, а яна нават не ведала, што ёй трэба ўжо казаць. Вось, і вядоўцы вымушаныя былі проста звярнуць яе. Дарэчы, таксама быў смешны твіт, калі яшчэ было незразумела, ці прыйдзе хто-небудзь на дэбаты Часкоўскага, я напісала, што таксама едзе ў Коньскі, каб Часкоўскі сам сабой не дэбатаваў. Вось. Канешне, па шчырасці сэнсу ад яе ўдзелу ў гэтых выбарах, амаль што 0. Вось, колькі яна збярэ галасоў, паглядзім, бо вось гэтыя дэбаты, скажам так, і крыху яе паказалі, і магчыма там нейкі 1% яна ўсё ж такі набярэ. Мне падаецца, лёгка. Так, але паглядзім. Канешне, вельмі цікава, і вось будзем у найбліжэйшыя дні сачыць за вынікамі даследаванняў свежых, бо вельмі цікава, што будзе з падтрымкай Шымона Галоўні, бо сапраўды сваім выступам і на першых дэбатах, і на другіх ён даў вельмі моцны імпульс сваёй кампаніі, звярнуў вельмі моцна на сябе ўвагу і ўвогуле нагадаў людзям, што, прабачце, ёсць вось такі я, так, і ў мяне ёсць вось такія погляды. Таму, я, скажам так, прагназую, што нейкую дадатковую падтрымку ён можа атрымаць. Канешне, хутчэй за ўсё у яго надалей не будзе шансаў, каб патрапіць у другі тур, ці тым больш перамагчы. Але ўсё ж такі, магчыма, ён ужо атрымае не 4%, а там, скажам так, 7-8, ці можа нават крыху больш. Паглядзім. Окей, паглядзім на вынікі пытанняў. Гэта быў наш такі спец-экстра аутсайд, не ведаю, палявы выпуск. Бачыце, у нас нават няма гэтага штатыва. Вось, на жаль, калі вам спадабалася, калі вы хочаце нас падтрымаць, Buy Me a Coffee, Patreon, можна яшчэ нам на падаткі пералічыць са свайго піта. Проста падтрымлівайце нас каментарамі, калі ласка, лайкамі. Дарэчы, вы сталі ставіць, не ведаю чаму, мала лайкаў. Магчыма, гэта нешта на Ютубе, але магчыма, гэта вы. Калі нешта не так, вы распавядзіце, падміргніце. Мы заўважылі, што ў нас яшчэ месяц таму пад выпускамі было па 250-300 лайкаў, цяпер 50-70, не ведаем, што адбываецца. Вось, таму, калі ласка, калі вы раней не ставілі, то пачніце ставіць. Вось, дзякуй вам, сустрэнемся ў сераду ў нашым чарговым выпуску. Да сустрэчы. Yeah.